Вітанне ўсім меламанам і адразу прымайце мае віншаванне. Што за свята, запытаеце вы? Ну каму, як не вам, людзям, якія не могуць пражыць без песень ні дня. Гэта варта ведаць. Сёння міжнародны дзень музыкі. І прыемнае супадзенне, што менавіта ў гэтую нядзелю мы зноў рады прадставіць на ваш суд творы найлепшых беларускіх выканаўцаў у нацыянальным хіт-парадзе 100 песень для Беларусі на тэлеканале Беларусь 3. Далучайцеся, свята заўсёды весялей, калі знаходзішся ў вялікай кампаніі. У святочны дзень нельга сумаваць. Але мы ніяк не можам абмінуць непрыемныя навіны. На гэтым тыдні за бортам вашай увагі апынуліся 5 выканаўцаў. Вось спіс тых, каго знесла плынню папулярнасці калег. Інна Гаўрылюк. Виноград тонкий, высокий, тонкий, высокий, тонкий, высокий. Всё лето жениться, надумал на беду. Ты справа не кляится, невеста. Дрозды. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка черная, погадай. Ой, яблоко наша, ой, яблоко наша. Apple Tea. Доколь ты стоял. Ой, ходила Машечка. Дядя Ваня. Проколола ножечку на вишнёчку. Проколола ножечку на вишнёчку. Ой, да гусли ударили, ой, да гусли ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. А Лена Ланская и Крыниченька. Да промянем ладу баяли, ой, баяли, баяли, ой, баяли, баяли. Даражэнькія, не сапсуйце свята. Хуценька бярыце ў рукі вашыя смартфоны, планшеты і галасуйце, каб вярнуць тых, хто прайграў у стройныя шэрагі ўдзельнікаў нашага хіт-парада. Дзякуючы вам, шанец стаць першым ёсць у кожнага. Надакучыла слухаць адно і тое ж. Хочацца чагосьці новенькага, свеженькага. Ваше жаданне для нас закон. І прыемна, што я магу крыху пабыць чараўніцай. Знаёмцеся, новыя прэтэндэнты на ганаровае месца ў вашым асабістым плейлісце, а значыць, у нашым хіт-парадзе. Сягоння субота, а заўтра нядзеля. Чаму ў цябе, хлопча, кашуля не бела? Чаму ў цябе, хлопча, кашуля не бела? А як будзе бела, хоць заўтра нядзеля? Мая мамка стара, сястра мая мала. Мая мамка стара, сястра мая мала. Сягоння субота, а заўтра нядзеля. Чаму цябе, хлопча, кашуля не бела? Сягоння субота, а заўтра нядзеля. Чаму цябе, хлопча, кашуля не бела? Пераплыву рэчку, сяду на брусочку. Ці не выйдзеш, міла, памыць мне сарочку? Ці не выйдзеш, міла, памыць мне сарочку? Сягоння субота, а заўтра нядзеля. Чаму цябе, хлопча, кашуля? Не женился, было гора, ой-ой-ой, а женился, стала горой, ой, боже мой. Они ложки, они миски, ой-ой-ой, повесили две колыски, ой, боже мой. Моя жонка захворела, тыдзень печи не палила, дал я жонце 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Жонка соли не купила, ой-ой-ой, на базаре заблудила, ой, боже мой. А ти жонку мне шукать, ой-ой-ой, а ти деток доглядать, ой, боже мой. Моя жонка захворела, тыдзень печи не палила, дал я жонце 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Моя жонка захворела, тыдзень печи не палила, дал я жонце 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой, у лузі каліна стояла, ой, у лузі каліна стояла, под калиной Галина гуляла. Ой, у лузі каліна стояла, под калиной Галина гуляла. Ой, Галина, румяная личка, ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. Ой, Галина, румяная личка, поночуй ты со мной одну ночку. Ой, дзяўчына, ой, молода, Галина, постой. Ой, дзяўчына, ой, молода, Галина, постой. Я бы рада с тобой ночевать, я бы рада с тобой ночевать, ты боюсь, ругать будем мать. Я бы рада с тобой ночевать, и ты боюсь, ругать будем мать. Ой, Галина, не бойся нічога, ой, Галина, не бойся нічога, я на свеце не здрадзіў нікога. Ой, Галина, не бойся нічога, я на свеце не здрадзіў нікога. Ой, дзяўчына, ой, молода, Галина, постой. Ой, дзяўчына, ой, молода, Галина, постой. А дзяўчына ад радасці уснула, а дзяўчына ад радасці уснула, пасмяяўся казача няўчула. А дзяўчына ад радасці уснула, пасмяяўся казача няўчула. Дзяўчына прачнулася і плача, а казача на коніку скача. Дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Галіна! Постой! Ой, мае вы госці, мае галубочкі, раскажу вам навіну пра мае кумочкі, раскажу вам навіну пра мае кумочкі. Пайшлі мае кумаўя па вялікім базару, прыкупілі яны сабе жывёлачак пару, прыкупілі яны сабе жывёлачак пару. Come on, everybody, yeah! Oh, no, no! Woo! Woo-hoo! Yeah! Woo! Ішлі кумы па базару, ды на вуліцу. Кум купіў пеўніка, а кума курыцу. Кум купіў пеўніка, а кума курыцу. Ішоў кум сцежкаю, а кума вуліцай. Кум хваліўся пеўнікам, а кума курыцай. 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 Не шкадуйце сваіх галасоў, нашы музыкі заслугоўваюць апладысментаў і годнага месца ў нацыянальным хіт-парадзе 100 песень для Беларусі. А я больш не маю аніякага права стамляць вас чаканнем. Вось яны, усе 10 шчасліўчыкаў, і па традыцыі пачнем з захвочвальнага 10-га месца. Хто там у нас пляцецца ў хвасце? Саша, гэта не па-мужчынску. А як жа Аляксандр Вялікі, пераможца, заваёўнік? Дайце шанец выканаўцу. Можа, ўсё пераменіцца і перамеліцца, як у той самай меліцы, пра якую ён спявае. Хто сказаў, што ўвосень сонца становіцца менш? А вунь якое бабіна лета за акном. Але вы ўсё ж такі не сыходзьце нікуды ад вашых экранаў. У нас толькі 9-я прыступка на чарзе. Слухайце і галасуйце. Сонейка, в долине туман. Ой, на горе сонейка, в долине туман. А на моем Гавораць, што поспех гэта пастаянная гатоўнасць скарыстаць шанец, які даецца лёсам. Вось хвалілі мы Кейсі на мінулым тыдні і, як відаць, перахвалілі. Уцякла ўдача. Дапамажыце вярнуць. Хіба не дарагая вашаму сэрцу вышыванка? Вечерами золотом аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Let's go, everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. А та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та я чорна ниточка легко злалась, а червона ниточка час порвалась. Та я чорна ниточка легко злалась, а червона ниточка час порвалась. Let's go, everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Yeah, come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Няма нічога больш пастаяннага, чым чаканне пераменаў да лепшага. Вось менавіта таму прытаіліся Дмітрый Карась і Марыда на сёмай прыступцы і нікуды не зрушваюць з месца. Трымаюць, так бы мовіць, сініцу абедзвюма рукамі, пакуль журавель не прыляцеў. А можа, ўсё ж такі дачакаюцца? Як вы лічыце? У мураванцы, віно да віно, зелено. Стоїть конік на стоянці, віно да віно, зелено. Овса не есть, воды не пей, вино да вино, зелено. Молодый паничек по головце б'є, вино да вино, зелено. Небі, небі, славний панічик, віно да віно, зелено. Як ти будеш женитеся, віно да віно, зелено. Я твою паненку славно перевязу, віно да віно, зелено. И сукенки не замажу, віно да віно, зелено. Ba-ba-ba-ba. Зелено, полем каменным, лесом каренным, вино да вино, зелено. Я ты кабели поперекопаю, вино да вино, зелено. Я ты карени попересякаю, вино да вино, зелено. Тяне молодого, словно перевязу, вино да вино, зелено. Можа, ўсё і пасохла, і павяла. Але гэта не азначае, што восень не можа быць вясёлай, жыццярадаснай. Як, напрыклад, для гурта «Пава», які пераскочыў з 8 на 6 прыступку. Вось калі б кожны тыдзень так, то і да першага месца недалёка. Все повяло, а ты травка зеленей. Никто меня не жалеет, приди, милый, пожалей. Никто меня не жалеет, приди, милый, пожалей. Тебе, мила, да не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Бросай, только дай много словечка, никому не передай. Только дай много словечка, никому не передай. Давай, милый, поклонимся. Ну што, Анечка, можа і высока ты ўзнялася, але не на самую вяршыню. Прыйдзецца яшчэ пазмагацца, так лёгка нічога ў жыцці не бывалі. Але брава, не магу не пагадзіцца, што пасля 9-га месца 5-е гэта амаль перамога. Вербіца, пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне, мяню успамінае, мяне успамінае, успамінае. Як наша сястрыца лепшу долю мае, лепшу долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшу долю мае, ды сваю лепшу долю мае. Лепшу долю, долю, лепшу долю. Я да свайго роду пайду цераз воду, паплыву ў чоўне, я да белай поўні, да яе, я да белай поўні, паплыву, паплыву, паплыву ў чоўне. А хочаце, я вам казку раскажу? Вось быў на свеце хлопец, вельмі стараны, таленавіты і працавіты. Але як ні намагаўся, не атрымлівалася ў яго перамагчы ў нацыянальным хіт-парадзе 100 песень для Беларусі. То пятае месца, то чацвёртае, а вось першае ніколі. Казкі павінны завершвацца хэппі-эндам. Згодныя? Галасуйце за гурт «Фолкор». Быў на свеце хлопец даволі малады, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як заўжды, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Тут трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся ды крыкнуў, што цалы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ну, што там сёння воран прынес на сваіх крылах для Лесі і Славы? Не кепска, не кепска. Трэцяе месца пасля чацвёртага ўжо ў ганаровай тройцы. А кажуць, накаркае, накаркае. Воран, мудрая птушка, кепскага не накаркае. Замуж за мяне я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло солнце за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку. Зайшло солнце за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Можа, для кагосьці доля і злая, а вось для Георгія Калдуна дык папросту добрая фея. Не паспеў ён у нашым хіт-парадзе з'явіцца, як адразу другое месца. Так што плыві, доля, ты з вадою. А ты, Жора, спявай сабе на здароўе. А зайздроснікі хай локці кусаюць. Плыві, доля, ты з вадою, а я следам за табою. Прыплылі да беражочку, прыплылі да беражочку. Да й паселі на жвірочку, дай паселі на жвірочку, напісалі па лісточку, напісалі па лісточку. беражочку. Няхай дома не гаруюць і пасагу не гатуюць. Ты свой пасаг прагуляла, ты свой пасаг прагуляла. З казачэнькам размаўляла, з казачэнькам маладзенькім пад кусточкам зеляненькім, пад кусточкам зеляненькім. Ведаю, ведаю, вам не терпится даведацца, хто ж стане нумарам 1. Але пачакайце яшчэ трошкі. Я мушу ізноўку нагадаць імёны 9 выканаўцаў, якім пашчасціла на гэтым тыдні. А калі вы не беглі на кухню за чым-небудзь смачненькім, а глядзелі уважліва, то не марнуйце час, галасуйце за любімых музыкантаў. Саша Нема, 10-я прыступка. Ой, хер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Ой, хер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. А на горизонтика вдалине туман. Яна Старцева на гэтым тыдні 9-я. Сонейка, вдалине туман. Вечерами Кейсі, 8-я у хіт-парадзе. До ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Стоїть конік на стоянці, віно да віно зелено, Ауса не есть, воды не пьет. Дмитрий Карась і Марыда, 7-я. Молодый паничек по головце бьет, вино да вино зелено. Гурт Пава на 6-м месцы. А ты травка зеленей, никто меня не жалеет. Приди, милый, пожалей. На горе вербица, под горой корчонка. 5-е место. Аня Зайцева. Весь мород гуляє, весь мород, весь мород, весь мород гуляє. І мяне вспоминає. Был на свете хлопец доволі молоды, любил ён дзеўчыноньку, ды сырам пірагі. Гурт «Фолклор» на гэтым тыдні 4-я. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку, ды сырам пірагі. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька. Бронзавы медаль Леся Кодуш і Слава Нагорны. Я приеду со сватами завтра до тебе. Плыви доля ты. Другое место. Георгий Колдун. А я следом за тобою приплыли до бережочку. Вядома, хацела патрымаць, так бы мовіць, інтрыгу. Але сэнсу няма. Ніякай нечаканасці, ніякага здзіўлення я вам абяцаць не магу. Всё банальна і празаічна. Першае месца ізноў сыходзіць Горліца. Можа, хопіць, сябры, трэба і іншым даць адкусіць ад гэтага пірага славы. Але я нічога не вырашаю. Выбар заўсёды за вамі. Ой, пала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, кив-мир на яго, я налюбка яго, я налюбіць яго, я на пойдзе замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, кив-мир на яго, я налюбка яго, я налюбіць яго, я на пойдзе замуж за яго. Бо чужыя горліцы улятяць, бо чужыя горліцы улятяць, яны цябе горліка не схацяць, яны цябе горліка не схацяць. Див-див на сяло, кив-мир на яго, я налюбка яго, я налюбіць яго, я на пойдзе замуж за яго. Я налюбка, я на пойдзе замуж за яго. На жаль, на гэтым тыдні я вымушана з вамі развітвацца. Але пакуль вы не пайшлі па сваіх справах, нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна, а галоўнае трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць і ў групе «Нацыянальны хіт-парад» у ВКонтакте. Далучайцеся і слухайце любімых выканаўцаў па-за эфірам. Галасуйце за лепшых. Прапаноўвайце новых удзельнікаў для нашага хіт-парада. Змагайцеся за сваіх. Для вас усё толькі пачынаецца. Тыдзень праляціць хутка. Не адкладвайце галасаванне на заўтра. І да сустрэчы ў наступную нядзелю.